Вітаю, шановні глядачі. Найближчі 20 хвилин у ефірі Белсату апошнія новини Білорусі і світу. Ви глядите об'єктив, я Юлія Лобанова і сьогодні у виданні. Коронавирус. Соседи зачиняют межи, Беларусь у изоляции. Вы-то чего боитесь Беларуси? Притом при таком нашем контроле и отношении к этой проблеме. Пандемія у Європі прагрэсуе, узмацняюцца захады бяспекі. З заўтрашняга дня ўсе будуць сядзець дома. Гэта крыху раздражняе. Далучаецца армія, таму з карантыну асабліва не вырвацца. Выбрать участок в месте, где растут вековые сосны, это вообще достояние нашего государства. За будоўлю, але без шкоды наваколлю. Бараўлянцы выйшлі на пратэст. Апошнюю з нашых краінаў-суседзяў мяжу для перамяшчэння людзей закрыла Расія. Гэтак цяпер грамадзяне Беларусі фактычна невыязныя. На рашэнне профілактыкі распаўсюду каранавіруса Александр Лукашенко адказаў крытыкай на адрас Расіі. Пра плюсы і мінусы ізаляцыі Ксенія Тарасевіч. Расія закрыла мяжу з Беларусю. Пра гэткую пастанову паведаміў прэм'ер-міністр гэтай краіны Міхаіл Мішусцін. Мы прынялі рашэнне аб закрыцці мяжы з Беларусю для перасоўвання людзей, зрабілі шэраг іншых папераджальных крокаў. Мы і надалей будзем рабіць усё дзеля абароны нашай краіны ад гэтай пагрозы. Пры гэтым, як Расія збіраецца закрыць мяжу, з якога часу і да якога дня, пакуль не паведамляюць. У адказ на захады Крамля кіраўнік Беларусі склікаў нараду. Александр Лукашенко эмацыйна адрэагаваў на пастанову расійскага ўраду, адзначыўшы, што з Беларусю наконт закрыцця мяжы Расія не параілася. Как вчера сказал премьер России, у них пожар. Не все в СМИ давали, у них тяжелая ситуация. Ну так нам надо бояться этой ситуации. Вы-то чего боитесь Беларуси? Притом при таком нашем контроле и отношении к этой проблеме. Палітолог Вольга Харламова думае, што рэакцыя Лукашэнкі – гульня на публіку, і пазней ён яе зможа выкарыстаць як козыр у палітычным ды эканамічным гандлі з Масквою. То вот, які гэта саюз, якія гэта братэрскія адносіны, калі ў цяжкія часы вось гэтыя братэрскія адносіны яны даюць вот такія вот вынікі. Таму я практычна ўпэўнена, што тая дэманстрацыя, тая эмацыйнасць, якая сёння была, гэта закладка на будучае. Тым часам, паводле Міністэрства аховы здароўя, на сёння ў Беларусі ў 36 чалавек пацвердзілі наяўнасць COVID-19. 3 пацыентаў выпісалі, яшчэ 3 рыхтуюцца да выпіскі. Што да каранціну ў навучальных установах, пакуль яго ўводзіць не плануюць. Міністэрства адукацыі паведаміла, што рашэнне аб каранціне прымае Міністэрства аховы здароўя і што ўсе навучальныя установы працуюць з узмоцненымі захадамі санітарна-эпідэміялагічнай бяспекі. Рэкамендавана абмежаваць наведванне пабочным асобам, адмовіцца ад правядзення масавых мерапрыемстваў і па магчымасці абмежаваць перасоўванне ў саміх установах. Пры найменшых прыкметах прастудных захворванняў неадкладна звярнуцца да доктара. У гэтай сітуацыі рэкамендуюць адмовіцца ад паездак і заставацца ў дома. Таму не дзіўна, што распаўсюд коронавірусу моцна ўдарыў па турыстычным бізнесе. Нам пришлось отменить все поездки, которые мы запланировали на ближайшие 2-3 недели. То есть официально все страны, которые закрыли границы, закрыли их примерно на 2 недели. Поэтому мы стараемся соблюдать все сроки. А ці неяк змяніўся ў сувязі з пандэміяй лад жыцця беларусаў? Гэтае пытанне задаём жыхарам Менску. Нет, ничего не поменялось, потому что я пью эхиноцею, и я не заболею. Никогда. Руки стараюсь мыть каждый раз, когда что-нибудь касаюсь за пределами дома. Антисептик поставили на работе, бесплатно их пользуюсь. Задумался, что уже нужно меньше как-то посещать общественные места. Вот, и пытаюсь купить какие-то средства первой необходимости, там, антисептик какой-то, маску, но этого что-то я не могу найти нигде. Тым не менш, сёння Александр Лукашенко заявіў, што ў Беларусі столькі масак, што няма куды падзець. Галоўным сродкам прафілактыкі застаецца пазбяганне публічных месцаў, мыць рукі вадой з мылам, а таксама карыстацца антысептыкам на спіртовай аснове. Маска не ўратуе ад заражэння, але дапаможа не заразіць іншых. Ксенія Тарасевіч, Белсат. Рэзкі скачок у статыстыцы аб інфікаваных у Еўропе. Эпідэмія каронавіруса працягвае распаўсюджвацца. Агульная колькасць хворых на COVID-19 вырасла да амаль 170 тысячаў чалавек, больш як у 150 краінах. Не вытрымалі хваробы больш за 6 тысячаў чалавек.
Як цяпер змагаюцца з агрэсіўным вірусам медыкі і палітыкі і як ён расхістаў сусветную эканоміку. Юлія Цяльпук. 368 чалавек цягам сотняў памерлі праз каронавірус у Італіі пры агульнай колькасці смерцяў 1800. Дзеля параўнання у вялізным Кітаі смерцяў больш толькі на 40%. Гэтаксама выглядае статыстыка інфікаваных у Італіі. Плюс 3590 асобаў цягам сотняў. Тут будзе створаны велізарны цэнтр для рэанімацыі дзеля жыхароў Ламбардыі, але і для ўсёй Італіі, бо мы зможам лікаваць тут вялікую колькасць інфікаваных. Патрэба ў інтэнсіўнай тэрапіі расце. Італьянцы прызнаюць, што каранцін трэба было ўводзіць раней. Толькі ад 13 сакавіка мільёны дзяцей пакінулі школы. Не працуе паветранае, марское, наземнае спалучэнне. Людзі выходзяць толькі па харчы і трымаюцца захадаў бяспекі. Раптоўнае пагаршэнне таксама ў Іспаніі і Францыі. Краіны трапілі ў дзясятку з найбольшаю колькасцю тых, хто заразіўся, ды імклівым ростам смяротнасці ў апошнія сотні. З заўтрашняга дня ўсе будуць сядзець дома. Гэта крыху раздражняе. Далучаецца армія, таму з карантыну асабліва не вырвацца. Што ж, паспрабуем працаваць з дому, заставацца на пазітыве і выконваць правілы. У еўрапейскіх краінах каронавірус атрымаў вялікі распаўсюд таксама ў Нямецчыне. Заразіліся каля 5000 чалавек, але смяротнасць значна ніжэйшая, чымся ў суседзяў – 12 асобаў. Кантроль на амаль усіх межах у раней адзінай зоне Шенген. А ўнутры Брытаніі, якая па-за зоною, найбольшая ўвага да людзей, якім за 70. Урад раіць заставацца на хатнім карантыне да 4 месяцаў. Што да рэшты захадаў, яны мякчэйшыя, чымся ў іншых краінах захаду. Частка грамадзянаў пратэстуюць, заклікаючы сістэму ўзяць паўзу. Таксама забараніць масавыя сходы ды імпрэзы. Удзельнікі сённяшняга мотарэйсінгу кажуць «не». Будзе смутна, калі ў людзей забяруць хобі. Спорт пад адкрытым небам – гэта не масавае мерапрыемства, таму няма неабходнасці яго адмяняць. Сярод краінаў суседак Беларусі у Польшчы найбольшая колькасць інфікаваных дасягнула 150 асобаў, з якіх 25 у гэты дзень. 3 асобаў памерлі, а 13 ідуць на папраўку. Мы адаптавалі ў інфекцыйныя 19 шпіталяў, плюс 79 інфекцыйных аддзяленняў адкрытыя ў краіне, гатовыя прыняць 10 000 пацыентаў. Шэраг краінаў вяртаюць сваіх грамадзянаў з замежжа чартарнымі рэйсамі. Цэнтрабанкі Канады, Японіі, Швейцарыі, Еўрапейскі банк і Федэральны рэзерв ЗША спрабуюць ратаваць сусветную эканоміку. Гэтак у ЗША працэнтныя стаўкі па крэдытах апусціліся да нуля, каб падтрымаць гаспадаркі. Наступствы эпідэміі стрымліваюць эканамічную актыўнасць замежных эканомік. Гэта стварае цяжкасці для амерыканскіх вытворчасцяў удзельніц сусветнага ланцугу паставак. Падзенне замежных эканомік будзе зніжаць наш экспарт. У крызісе таксама энергетычны сектар. Інфляцыйныя прагнозы змяніліся на 2%. Хутка зніжаюцца фондавыя рынкі, губляюць стабільнасць фінансавыя, таннее нафта. Група еўрапейскіх экспертаў падлічыла, што краінам еўразвязу давядзецца сёлета выдаткаваць каля 350 мільярдаў долараў на ліквідацыю наступстваў карантыну ў 1 месяц. Толькі ці аднаго будзе дастаткова. Юлія Цяльпук, Белсат. Такога ў спорце не было бадай з часу Другой сусветнай. COVID-19 спыніў усе міжнародныя спаборніцтвы на нявызначаны тэрмін. Сярод іх футбольная ліга чэмпіёнаў, хакейная НХЛ і баскетбольная NBA. Беларусь гэтая хваля закранула толькі цяпер. Мінаблвыканкам паведаміў пра перанос спаборніцтва ў Менскай вобласці да 6 красавіка. Апошнія ж матчы хакейнага чэмпіянату і футбольнага кубка краіны прайшлі згодна з графікам і з гледачамі на трыбунах. Дзеніс Ганчаренко. Еўрапейскі футбол пастаўлены на паўзу. У старым свеце засталося толькі 7 краінаў, якія не перарвалі ўнутраных спаборніцтваў праз пандэмію COVID-19. Сярод іх Расія, Украіна і Беларусь. Прычым, калі нашыя паўднёвыя суседзі прынамсі праводзяць матчы без заўзятараў на трыбунах, то ў Беларусі ды Расіі такога абмежавання пакуль няма. Сустрэць на беларускіх стадыёнах заўзятараў, якія б выглядалі вось так, амаль немагчыма. Ніхто не носіць масак, усе спакойна паціскаюць рукі. Выглядае на тое, што беларусы сапраўды не баяцца коронавірусу. Збольшага подтвердила такое назирание и наше опытание. Ну, я бы на футбол бы ходил. Я не переживаю по этому поводу. Открытые стадионы, свежий воздух. Люди ходят пешком. Почему нет? Я не думаю, что какие-то опасности есть. Ничего серьезного. Не считаю, что нужно отменять. Зря люди боятся. Не надо ничего бояться. Здоровый образ жизни, хорошее питание, витамины
и никакой болезни не будет. Я буквально 5 дней назад приехал с Германии, и у меня много друзей и в Дортмунде, и в Дюссельдорфе. Там тоже, и я созваниваюсь, там тоже переживают насчет этой болезни, но там тоже большинство людей против, чтобы этот чемпионат отменяли. Ну, я думаю, в мире не дураки, наверное, все-таки действительно это чем-то обосновано. Так что я думаю, во вторник все-таки примут решение, что действительно стоит и закрыть. Сапраўды, 17 сакавіка УЕФА правядзе онлайн-канферэнцыю з усімі нацыянальнымі футбольнымі федэрацыямі. Чакаецца, што яе галоўным вынікам стане перанос Еўра-2020. А вось адносна ўнутраных турніраў кожнай краіны УЕФА можа толькі даваць рэкамендацыі, але не забараняць іх правядзення. І ў Беларусі футбольны сезон пакуль не прыпынены. Трэнеры і гульцы каментуюць сітуацыю вельмі неахвотна. Знаете, вот не готов это комментировать, потому что у каждого человека к тому, что сейчас происходит, есть свое мнение, и с учетом того, что я человек публичный, я не хотел бы его озвучивать. Я не знаю всей подноготной, я не могу понять масштабов вот этой катастрофы, поэтому я не могу рассуждать на эту тему. Я не хочу комментировать, но действительно это не все хорошо. На выходных у Салігорску, Барысаве ды Менску адбыліся чвэрцьфінальныя матчы Кубка Беларусі. 19 сакавіка запланаваны старт чэмпіянату. Але галоўнае слово «запланаваны». Імавернасць пераносу першых тураў досыць высокая. Мы в этом уверены, что так и будет на самом деле. Здоровье все равно важнее. Но если запретят играть, то мы, конечно, не будем играть. Надо карантин, значит карантин. Надо играть, ну, мы люди такие, будем играть. Ну, понятно, что видно даже было по зрителям, что их, реально страховаться начали было меньше. Першыя ластаўкі магчымага спартовага каранціну ў Беларусі ўжо з'явіліся. Матчы пад сваёй эгідай пастанавіла прыпыніць айчынная федэрацыя баскетболу. Таксама Міністэрства спорту і турызму рэкамендавала скасаваць усе дзіцячыя і юнацкія спаборніцтвы да 6 красавіка. Дзяніс Ганчаренко, Белсат. Сустаршыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі Павел Севярынец зняўся з праймерыз апазіцыі. Палітык патлумачыў, што ва ўмовах распаўсюду каранавіруса паездкі і сустрэчы з людзьмі ў рэгіёнах неабходна спыніць. Таксама Павел Севярынец зазначыў, што на галасаванне ў праймерыз нібыта масава і арганізавана пачалі прыходзіць чыноўнікі, якія галасуюць за старшыню руху за свабоду Юрыя Губарэвіча. Любы чыноўнік, любы сябр БРСМ, ён усё роўна беларус. І мы, калі абвяшчалі працэдуру народнага галасавання, не ставілі умоў, што пэўныя беларусы не павінны ўдзельнічаць у нашым галасаванні. Па-другое, нават калі гэтыя людзі і не далучацца далей да кампаніі адзінага кандыдата, то бок скажуць, што не, я прагаласаваў, больш не далучаюся, гэтыя людзі пабачылі, як трэба лічыць галасы. Пасля рашэння Паўла Севярынца зняцца з праймерыз, Рада кампаніі народнага галасавання ўсё ж вырашыла прыпыніць рэгіянальныя паездкі кандыдатаў на час ад 18 сакавіка да 2 красавіка. Праз пандэмію каранавіруса Павел Севярынец, які набраў амаль 55% галасоў на праймерыз, не будзе ўдзельнічаць у выбарчай кампаніі самастойна і заяўляе, застаецца байкот і нацыянальны страйк. Кадровыя перастаноўкі ва ўсёй краіне. Александр Лукашенко агучыў новыя прызначэнні ад кіраўнікоў раёнаў да міністраў. Гэтак намесніцай міністра аховы здароўя стала Алена Богдан, якая дагэтуль працавала начальніцай галоўнага ўпраўлення арганізацыі меддапамогі. Таксама Александр Лукашенко згадзіўся прызначыць Дмітрыя Страдзіна новым дырэктарам прадпрыемства «Белмедтэхніка». Сёння ж кіраўнік краіны ўзгадніў новага намесніка міністра культуры. Ім стане Валерый Грамада. Іван Крупко прызначана новым міністрам сельскай гаспадаркі і харчавання, а былога віцэ-прэм'ера Анатолія Калініна адправілі амбасадарам у Малдову. Новае месца грамадскіх пратэстаў лакалізавалася ў Бараўлянах, што пад Менскам. Людзі выказваюцца супраць рашэння мясцовых уладаў збудаваць патрэбныя сацыяльныя аб'екты, школу і дзіцячы садок на месцы ляснога масіву. Пра доўгатэрміновыя змаганні за кампраміс Галіна Абакунчык. Вось гэты плот стаіць на месцы будучай будоўлі. У Бараўлянах плануюць высякаць векавы лес. Мясцовыя жыхары выйшлі ў яго абарону. Паводле генеральнага плану на месцы лесу маюць паўстаць школа і дзіцячы садок. Ни в одном доме не найдутся жильцы, которые были бы против детского сада или школы. Все ощущают эту заботу, проблему на себе. Но выбрать участок в месте, где растут вековые сосны, это вообще достояние нашего государства.
3 гады мясцовыя жыхары дамагаюцца, каб гэтыя сацыяльныя аб'екты пабудавалі ў іншым месцы. Собрали более 6,5 тысяч подписей людей, да, которые сказали, что давайте оставим лес в покое, а попробуем поставить детский сад и школу на пустующих участках. Нас не услышали. Все декларируют, что у нас социальное государство, что все для людей и, скажем так, превалирует местное самоуправление. Но дело в том, что нас никто не слышит. Пачатак фармавання будаўнічай пляцоўкі стаў апошняй кропляй цярпення. Приехали работники какой-то непонятной организации, начали ставить забор, прикрываясь распоряжением нашего нового губернатора. Хотя 28.02 нам дали письмо о том, что вот эти желтенькие вешки никакого отношения не имеют к вырубке леса. Однако это опять был обман. У них вот такая есть обман такой. Они под этим видом срубят весь лес, потом они сделают вот такой очередной бумажный подковерный обман, что нет денег ни на школу, ни на поликлинику, ни на детский сад. И потом пустят с продажи с молотка под микрорайон. Нягледзячы на пратэсты жыхароў, у бараўлянскім сельвыканкаме паведамляюць, што рашэнне пра высяканне лесу ніхто не адмяняе. Если поступило что-то, что там не будет строительства, я бы их проинформировал. Так как ничего не поступало, значит, идет своим чередом. Грамадскія актывісты заяўляюць, што знішчэнне лесу без увагі на пратэсты грамадзянаў – гэта пляванне ўладаў на людзей. Непонятно не только с точки зрения законодательства это решение власти, но и с точки зрения простой логики. В Минском районе, в том же Боровлянском сельсовете, огромное количество населенных пунктов, где вообще нету ни детских садов, ни школ. Пожалуйста, Копище, Дроздово, Чертяж. Почему именно на окраине? На окраине Боровлян, обратите внимание, не в центре поселка, а на самой окраине. Нужно вырубать вот этот кусок леса и строить там детский сад и школу совершенно непонятно. Жыхары бараўлянаў заяўляюць, што не збіраюцца адступацца. Яны рыхтуюць скаргу ў суд і гатовыя бараніць лес. Галіна Бакончык, Белсат. Статут Вялікага княства літоўскага на нямецкай мове. Пабачыць унікальны рукапіс, пераклад асноўнага закону ВКЛ можна ў музеі кнігі Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Там да Дня Канстытуцыі ўрачыста адкрылася выстава рарытэтаў Беларусі і Латвіі. Дакумент выкарыстоўваўся на тэрыторыі інфлянтаў, дзе сярод шляхты была распаўсюджаная нямецкая мова. Статут, который здесь выставлен, он, в принципе, работал тоже в территории Латвии, исторически и так далее. И здесь есть та историческая взаимосвязь, те исторические, так сказать, все исторические крепкие узы, которые доказывают, что наши народы действительно прошли совместные судьбы, и они очень связаны. Статут Великого княства Литовского 1588 года. Самое важное – это как раз конституційныя нормы. Нормы, якія замацаваліся, і замацаваліся ў вельмі дэмакратычнай, надзвычай сучаснай, можа нават значна паспешнай у нейкай ступені прававой форме, якая зрабіла Великое княство Литовское ці не, калі не самой, то одной з самых перадовых у плане развіцця законодаўства краін свету. Мы кажам пра дэмакратызм, мы кажам пра раўнапраўе, мы кажам пра многія іншыя нормы і арыенціры прававой сістэмы, якія нарадзіліся ў прынцыпе ў большасці краін толькі ў 19-м, нават у 20-м стагоддзі. Цягам бліжэйшых 2 тыдняў да 27 сакавіка ў сувязі з распаўсюдам каронавіруса Белсат змяняе сетку трансляцыі. Гэтак замест студыі Белсат пакажам паўторы найлепшых публіцыстычных выданняў. Праграма «Вот так і аб'ектыў» будуць выходзіць з гэтай студыі, якая знаёмая вам з нашых летніх эфіраў. Актуальныя навіны вы таксама знойдзеце на нашым сайце belsat.eu. Беражыце сябе і блізкіх. Да сустрэчаў.